Усім привітання. Я зараз знаходжуся на вишині 175 метрів над узровнем мора у лесопарку площадь 22 гектари, откуль увесь город видать як на долоні. Здогадалися, де я знаходжуся? Правильно, гэта Юр'єва горка. Напевно, усе ведаюць, чаму яна называется Юр'єва, але ўсё ж нагадаю. Бо яшчэ ў 17 стагоддзі тут была збудавана царква великамучаніка Георгія ці Юрыя, пераможцы. Побач з ёй былі могілкі, а крыху ніжэй знакамітая да нашых дзён крыніца з лекавай вадой, якая, як кажуць, дапамагае пры захворваннях вачэй. Двухбаковыя царскія вароты, размешчаныя ў храме, былі выраблены каля 1690 года. Яны захаваліся да нашых дзён і знаходзяцца ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі. На жаль, сама царква не захавалася да нашых дзён, бо была знішчана ў сярэдзіне 20-га стагоддзя. Але ж яшчэ раней за будаўніцтва царквы у старажытныя часы ў народзе існавала легенда пра язычніцкага бога Ярылу, які ўвасабляў сабой сонца, вясну і ўрадлівасць. Дык вось аднойчы вялізны змей скраў у людзей ваду і замарозіў яе. Дарэчы, калі паглядзець на Юр'єву горку з вышыні птушынага палёта, то сапраўды можна пабачыць абрысы цмокаці вялізнага змея. Ярыла забіў гэтага змея дзідай і вызваліў ваду. У тым месцы, куды трапіла дзіда Ярылы, і з'явілася крыніца, якой пакланяліся нашы далёкія продкі. А з прыходам хрысціянства яе асвяцілі праваслаўныя святары. Дарэчы, Ярыла і Юрый – дужа сугучныя імёны, правда? Таксама Юр'єва гара называлася Сасоннік. Гэтая назва была вельмі пашыраная сярод граджан. Я думаю, што тут няма чаго тлумачыць, чаму Сасоннік, бо і так усё відаць. І ў 19-м стагоддзі Сасоннік быў вельмі папулярнай мясцінай для адпачынку граджан. З красавіка і да позняй восені сюды ішлі сем'ямі, неслі з сабой правізію, патэльні, самавары і нават музычныя інструменты, каб падсілкаваўшыся, потым яшчэ і патанчыць. Але ж нагорная глеба была настолькі вытаптана, што векавыя сосны пачалі чахнуць праз адсутнасць харчавання. Да таго ж лекавыя якасці сасновых пупышак і маладых пабегаў прыводзілі сюды лекараў, знахараў і простых гараджан. А ўявіце сабе, колькі тут распальвалася вогнішаў, якія таксама не неслі ніякай карысці ні дрэвам, ні раслінам, ні жывёлам, ні птушкам. І, як кажуць тыя сведкі, напрыклад, як даследчык Нікіфараўскі, што амаль уся гара і нават яе падножжа было ўсё счарнелае. Нарэшце, гарадскімі ўладамі, а губернатарам тады быў Васіль Міхайлавіч Далгарукаў, было прынята рашэнне аб абмежаванні вольнага доступа для наведвання гараджанамі. Ну, можна сказаць, што ўваход пераважна быў забаронены. Дзякуючы гэтаму рашэнню, мы сёння з вамі можам захапляцца гэтай лесапаркавай зонай, яе дрэвамі, лекавай вадой і маляўнічымі краявідамі. Таму беражліва стаўцеся да прыроды і горада сёння, каб потым не было сорамна перад нашчадкамі. Да сустрэчы, сябры!